Прывітанне, сябры! Гэта ўжо 11-ы выпуск майго відэаэксперыменту. Я працягваю вучыцца мантаваць відэа і гаварыць па-беларуску. І сёння я трапіла ў сапраўдную казку, хоць сама таго і не планавала. Так атрымалася, што мне выпаў выпадковы білет у цырк. Мая сяброўка ішла туды з сынам, маім хроснікам. А там адмовіўся яе родзіч. І вось я сярод зала, поўнай дзяцей, перад адным з заключных паказаў праграмы «Мірас», які ідзе ўжо ў Мінску не першы год. І гэта такая вялікая пастаноўка беларускага дзяржаўнага цырка, створаная як падарожжа па свеце цудаў з акцэнтам на культурныя матывы розных народаў, а менавіта татарскага народа. Праграма «Мірас» – гэта сумесны праект беларускага дзяржаўнага цырка і казанскага дзяржаўнага цырка, які паказвалі ў Мінску з 27 верасня і па 30 лістапада. Гэта сапраўднае цыркавое фэнтэзі, створанае як яркая гісторыя пра багатую культуру татарскага народа, але мовай сучаснага цыркавога мастацтва. Яра, балакайларым, хорошо, мои любимые. Пусть легенды нашей земли помнит сердце и хранит. Сколько тайных сказок здесь я вам расскажу о них. Усяго ў праграме 21 нумар. Гэта сапраўды ўражвае. Сярод выступоўцаў вядомыя і прызнаныя артысты. Напрыклад, нумар заслужанага артыста Рэспублікі Тыва Деміра Хертыка «Эквілібр на катушках». Таксама там была дрэсура авечак, гімнасты на рамнях, жанглёры. У праграме выступалі таксама жанглёры, эквілібрысты, паветраныя гімнасты. Асобна хочацца ўзгадаць нумары з жывёламі, авечкамі і мядзведзямі. Такія нумары заўсёды выклікаюць спрэчкі ў інтэрнэце. Мне спадабаліся паветраныя нумары, бо ў іх ёсць нешта лёгкае, калі пад прыгожую музыку нешта адбываецца ў паветры.
Я вельмі любіла цырк з самага маленства, з самага дзяцінства. І памятаю нават адзін выпадак. Мама купіла білеты на прадстаўленне, мы ехалі ў тралейбусе. І там у яе выкралі кашалёк. Я была маленькая, я не разумела, чаму мама такая засмучаная. А яна казала, ну уяві, там былі нашыя білеты ў цырк. І ўсё, толькі тады да мяне дашло, як балюча, калі ў цябе крадуць нешта. Ну вось, не толькі матэрыяльнае, а тое, чаго ты вельмі моцна чакаў. Бо я так хацела трапіць тады ў цырк. Прашлі гады, і ў Мінску упершыню прыехаў цырк Дюсалей, і гэта ўжо было нешта іншага маштабу, нібыта казка стала дарослай. Цяпер я часта бачу спрэчкі. Хтосьці кажа, што цырк – гэта жорсткасць, што жывёлы не павінны выступаць. Хтосьці, што гэта традыцыя, дзіцячыя ўспаміны, частка культуры. Мне здаецца, што праўда недзе пасерадзіне, бо цырк змяняецца. І сучасныя праграмы ўсё часцей робяць без жывёл, з акцэнтам на гімнастаў, на святло, танцы, музыка, такой тэатр. Калі я зайшла ў хол цырка, убачыла навагоднюю ёлку, пачула дзіцячы смех, попкорн. Вось гэта ўсё сапраўды перанесла мяне ў дзяцінства. Напішыце ў каментарах, куды вы ходзіце ў прадсвяточны час? На ёлку, у тэатр, на канцэрты? Можа, у вас ёсць нейкая сямейная традыцыя? Бо для мяне гэты дзень у цырку стаў невялікім, але вельмі цёплым падарункам і магчымасцю згадаць сябе маленькую. Дзякуй, што глядзіце мае відэо. Стаўце лайк, пішыце каментары. Гэта дапамагае прасоўваць беларускамоўны кантэнт на ютубе. Да сустрэчы ў наступным выпуску. Ну, калі ёсць пытанні, то нават у такіх месцах прыходзіцца іх вырашаць.